Але тут наогул ніводнай жывой душы пакуль я не пабачыў. Ну, Косцік! страціўся. Страціўся, гэта добрае слово. Хадзі, Косця, хадзі сюды, Косця. Караністы тут така. Караністы? Ну, гэта молодежь хочет нашу хату купить. Займаюся і читанням, бо як коли свята чи неділя читаю книжки, вон там повна книжку. Вот такая книжка про Гольшаны. Вот. Так я праз окно ключ отдаю кому знакомому. У вас вёска вялікая, так? Недзе каля 30 хат ужо дакладна яшчэ жывыя? Не, 30 няма ўжо жывых. Не. Няма. А з дачнікамі? Ну і з дачнікамі, мусіць, не будзе. Усім прывітанне, гэта Максім і нататнік Бай. Вырашылі паказаць вам, як адбываюцца нашы паездкі па вёсках і што мы там шукаем. Гэта будзе выпуск не зусім звычайны, мы будзем паказваць нашу выведку, а не ўжо самі здымкі. Паедзем мы сёння ў Ашмянскі раён, у Барунскі сельсавет. Нам распавялі ў каментарах пра вёску Кайценяты. Мы паглядзелі мапу, адшукалі яшчэ каля гэтай вёскі з дзесятак вёсак, якія цікава было б праехаць. І будзем зараз выязджаць. Ну, цікава, гэта лужышча. Да, это Лужышча. У Лішнятах таксама паказана, што ты адна хата ці дзве хаты. Лішняты, яны ўжо Хутчэй сцёрты з лица зямлі. Ясна. Яшчэ, так сказаць, з паклон маёй маладосці. А калі не стала людзей? 25 гадоў, 26. Ясна. Не, ну, можа, около 20 точно. Костя! Костя! Страціўся. Ну, Косцік! страціўся. Страціўся, гэта добрае слово. Хадзі, Косця, хадзі сюды, Косця! Ой, боже. Хадзі сюды, Косця, хадзі, хадзі, мая Косця, хадзі. Целоваться будешь? Чаму вы назвалі Косця? А хвостик, Костик, хвостик. Ага. Хвостик, хвостик. Все помогает делать, огород полоть, все на свете. Забор строили вместе, все вместе. В результате мушу закрывать ухлеб, потому что уже невыносимо надоест. Так что-нибудь стащи утячет. Мы ў вёсцы Кайценяты, гэта ў Ашмянскім раёне. Праехалі вёску ад пачатку да канца. Такая цікавая вёска, таму што да некаторых хат немагчыма даехаць на звычайнай машыне. Нам казалі мясцовыя, што не паўсюль можна праехаць, таму што разбіваюць дарогу лесавозы. Ад мясцовай бабулі першай даведаліся, што ў Кайценятах жывуць усяго 18 чалавек цяпер. І, на жаль, яна ўжо таксама гіне. І яшчэ цікава, што мінчукі ўжо купілі дзве хаты, прыязджаюць, такімі іх называюць дачнікамі, як звычайна. Пасярод вёскі вялікія каталіцкія могілкі, і вёска такім чынам раздзелена быццам бы на дзве часткі. Па плане мы павінны яшчэ заехаць былі на хутары, якія знаходзяцца за вёскай Кайценяты. Але бабуля сказала, што людзі, якія жылі, ўжо памерлі, і нават іх дзецям не трэба была гэтая хата, таму хата ўжо развалілася і няма сэнсу туды ехаць. Але тут наогул ніводнай жывой душы пакуль я не пабачыў і нават блізка не магу зразумець. Караністы тут така. Караністы? Ну, тут така я нарадзілася, і тут я памру. Ну, ўсё ўжо. А раней колькі тут было людзей? Три только человека, я не поняла. А раней? О, раней. Вы про раней. Вот тут дом был закопанный. Это вот где березник этой. Это закопанный дом. На тую сторону нашей хаты. Там дом был тоже закопанный. Там вон далее был уголок, бригадир был, фермы были позакопыванные все, и конюшня на кони было 40, 40, здаецца, может, 5 коней было. Это, все позакопывали, все позакопывали. О, ничего нема. А на работу як ходили, мужиков было 54 мужики. Збожа, вы ж понимаете, збожа, зерно, это сеяли. И мужики косами косили. А мы, женщины, за мужиками побирали и у снопки вязали. О, так вот сколько мужиков было. 50, 54 чи 53, ну, хай 50. О, сколько. А женщин, так, я не знаю, по две семьи в хатах жили. По две семьи, по две семьи. А дети наши в городе, внуки, правнуки в городе. Я побыла 2 месяца, а скучно. А мне так до хаты хотелось. Просилась: вы меня отвезите, а не посадите на автобус. А я там уже своя сторона, я уже там доеду. Сын музыка играя, молодежь ходит тако по дороге, тут по улице молодежи много. А в этом уголку окно открыто, а там у середине спевает молодежь. А мне хочется, сын, на гэтыя танцы. Дзіцяці ж не кінеш, куды ты пойдзеш, не кінеш гэтага дзіцяці. І он у мяне просится: ты, я схожу. Я долго не буду, только три польки оборву. А польки, ты знаешь, танец. Польки этой. Только три польки оборву, не буду долго, не. Добрый день. Добрый день. Это молодежь хочет нашу хату купить. Может, давай продадим, а поедем куда-то в Минск, в Ашмяну. Ходили в Гольшаны, а потом Гольшаны костел закрыли, не разрешили. Тогда пошли мы в Баруны. У Барунах ходили, и мы венчались. О, свадьба шикарная была, брат, музыка резала тут на все одного. Тут, брат, там танцы были, бог ведает, мы женились, молодые. Мы ж не. Чему не спросишь, сколько мне годов? А колькі вам гадоў? Ну, а примерно, ну так, прилічите, скажите. Ну, 75. А не хочете? 84. Ну, вы добра выглядаеце. Добро, дети добрые. И супруг же ж не буду ганить и его. А дзе вы пазнаёміліся? У касцёле, можа? В танцах. На танцах? А дзе, што за танцы былі? Вот тут вот был. І вы прыязджалі адтуль сюды на Ну. танцы? Приезжали, 10 километров. Сразу редко приезжал. А после уже як девку нашел, то тут каждые танцы приезжал. А вось тут вось каля крыжа усе. Каля крыжа, Гэта мы крыж, этого, что стоит крыж, вы ехали ж, видели? Так, бачылі. Это мы сделали крыж. Поговорили с лесником. Лесник нам дал дуб. Сделали этот крыж. Пригласили ксендза. Ксендз пришел, приехал. Это его крыж посвятил. Ксендз. А мы уже дома стол рыхтовали. Этих уже, это, которые помогали крест ставить. Ну и ксендза ж мусишь. Это ж не пастух, ксяндза пригласили, ну и все за стол сели, каб знаў, як красиво ксёндз молился, любонько. Так это все наша семья на кучи. О, кучу як ели. Это 13 еще мало. По 20 и по 30 человек збиралось. А вы кажаце, што вы з Кургана. Я сама из Сморгонского района. Ага, там іншая вёска. А вышла замуж у Курган. Где я, да. Дык, а у Курган Они цяпер. новой хаты нема. Таму што вось у мяне ў спісе Курган ёсць, заехаць туды, але там нічога ўжо няма. Нема, Нема, даже нема, нема, ни одной даже башни нема, водонапорной все же. Нету вёски. То бок толькі назва засталася такая. Да. Ну, А ў касцёл, які вы у Гольшаны. у Гальшаны. Кришна, Барунаха, Гольшаны, ксёндз приезжает, доведається. Ну, займаюся і читанням, бо я коли свято чи неділя читаю книжки, вон там повна книжка. Вот такая книжка про Гольшаны. Вот. Яна, это Гольшанская. Вот тут во, держу газету уже с якого года. Тут внук мой в Олимпиаде. У вас вёска вялікая, так? Дзе каля 30 хат ужо дакладна яшчэ жывыя? Не, 30 нема ўжо жывых. Не. Няма. А з дачнікамі? Ну і з дачнікамі, мусіць, не будзе. Вы ў касцёл у Баруны ж ходзіце? Не ходзім. І уся вёска каталікі? Ці ўсё ж? Амаль усе там ёсць праваслаўных толькі две сям'і. Цікава. Мы ў Лужышчы былі, яны ўжо там ходзяць у Гальшаны. Так, у Гальшаны. Ну, там гальшанская парафія. Ага, так. Яны такі, мы толькі ў Баруны хадзілі, калі зачынялі, а так у толькі Гальшаны. Ну, Атрымліваецца, ён драўляны, гэта нехта рабіў сам? Рабілі тут людзі, рабілі. Самі А людзі? ён, ну, гэта сусед наш. А ён ужо, а ён ужо такі, мы хочам зрабіць жалезны, таму што драўлянага мы зрабіць не можам. Але ён вельмі прыгожы, вельмі прыгожы. Ну, а ён ужо там, ён зусім такі голенькі. Так, зразумела, але просто. Мы з мужам параўнялі, а ён, оказывается, такі цяжкі, і ўсё роўна трэба ўжо яго, не ведаю, можа, яшчэ што-нибудь прыдумаць. Ён раней стаяў тут, каля гэтай каменя вообще. Перанеслі. Тады туды перанеслі. Я прыехала ў 75-м годзе сюды. У школе было 70 дзяцей. У пяты клас прыходзілі з вёскі Каяціняты, яшчэ тут там за лесам. Іншай вёскі. Мы там вось былі. Вот, з вёскі Каяціняты прыходзілі дзеці, а все остальные были из Петрович, из Гейстун, из Каяцінят вообще, вот все. 70 дзяцей было. Ну, там у Каяцінятах таксама ўжо вельмі мала людзей засталося, мы там праехалі. Полтора чалавека вообще. Ну так, там. Мы цяпер на апошнім нашым прыпынку ў вёсцы Гейстуны. Мы сюды прыехалі знайсці могілкі Адынца, але так мы іх і не знайшлі. Мясцовыя распавялі, дзе яны знаходзяцца, але туды трапіць цяпер вельмі складана, таму што ўжо вечар, і гэта трэба ехаць праз лес і скрозь лес, таму мы не паехалі. Вось, сама вёска не паміраючая, але, канешне, было б цікава знайсці тут і дзе жыў сам Адынец. Але гэтага месца таксама невядомае. Людзі кажуць, што знаходзіўся ў адным баку вёскі, іншыя кажуць, што ў іншым баку. Такім чынам мы завяршаем сённяшняе падарожжа у Барунскі сельсавет Ашмянскага раёна, дзе мы панаведалі некалькі вёсак. Некалькі вёсак мы не змаглі нават знайсці, мы не змаглі знайсці нават дарогу да гэтых вёсак, але мы ўсё ж пабачылі, што засталося ад некалі дастаткова вялікай вёскі. І цяпер паедзем дадому.